Гучнае абрабаванне ў Мінску. Рэкламы казіно і азартных гульняў у Беларусі можа стаць меней. Чыноўнікі падрыхтавалі змены ў закон. У рэгіёнах шэраг пляжаў не прайшоў праверкі санітарнай службы. Пра гэтыя ды іншыя навіны 22 жніўня павяду ў найбліжэйшыя хвіліны. У Мінску шукаюць узброенага нападніка, які абрабаваў ювелірную краму на праспекце Незалежнасці. Мужчына ў медычнай масцы пагражаў, цытата, прадметам падобным да пісталета. Забраў каштоўнасці і здолеў уцячы, паведамілі ў прэс-службе Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Напад адбыўся напярэдадні ўвечары ў краме «Самацветы». Паведамленне аб інцыдэнце паступіла ў аператыўна-дзяжурную службу о 17:57. На месцы здарэння працавалі следчая група і міліцыя з аўтаматамі ды службовымі сабакамі. Цяпер на тэрыторыі сталіцы і ў Мінскім раёне дзейнічаюць спецыяльныя планы вышуку, а суму скрадзенага высвятляюць адмыслоўцы. У Беларусі ўсё ж плануюць абмежаваць рэкламу казіно і азартных гульняў. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю падрыхтавала змены ў закон, якія амаль цалкам прыбяруць такія абвесткі з інтэрнэту. Паводле праекту пад забарону ў сеціве трапяць латарэі, азартныя і віртуальныя гульні. З тэматычных банераў і ролікаў знікнуць выявы людзей і жывёлінаў, а таксама згадкі пра бонусы за стаўкі. Дагэтуль абмежаванні датычыліся пераважна тэлебачання і радыё, але цяпер правілы сур'ёзна пашыраюць. Дакумент ужо накіравалі на ўзгадненне зацікаўленым ведомствам. Пакуль жа масавую рэкламу азартнага сервісу заўважылі ў тэлеграм-каналах раённых газет Берасцейшчыны, паведаміла «Берасцейская вясна». Што праўда, на сёння публікацыі ўжо выдаленыя. Купіў тавар у інтэрнэт-краме, а прадавец адмяніў замову. Так больше не павінна быць. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю разам з Генеральнай пракуратурай узяліся выправіць заканадаўства. Генпракуратура выявіла, што некаторыя крамы пакідалі за сабой права у аднабаковым парадку скасоўваць ужо аформленыя замовы або адмаўляцца прадаваць тавар за цану, якую пакупнік ужо бачыў і прыняў. Пасля ўмяшання пракурораў Марх запатрабаваў прывесці умовы продажу у адпаведнасць з законам. Палажэнні, што абмяжоўвалі правы спажыўцоў, з сайтаў прыбралі. Это нарушало права покупателя и законодательство торговли в целом. Продавец обязан передать товар покупателю, который оформил заказ по указанной на тот момент цене. И продавец не вправе в одностороннем порядке изменять условия договора, включая стоимость товара. У Мінску афіцыйна адкрылі амбасаду М'янмы. Урачыстасць адбылася ў межах візіту ў Беларусь кіраўніка гэтай азіяцкай дзяржавы Мін Аун Ляйна. Новая старонка ў гісторыі дыпламатычных дачыненняў. Гэтак падзею пракаментаваў кіраўнік беларускага міністэрства замежных справаў Максім Рыжанкоў. Дыпламатычныя сувязі паміж краінамі развіваюцца з 1999 года. Раней у Мінску працавала генконсульства, а цяпер місіі павысілі статус да амбасады і узводзяць для яе новы будынак на Парніковай. Сёлета ж у ліпені запрацаваў бязвізавы рэжым паміж Беларусю і М'янмай, якая цяпер існуе пад кантролем вайсковай хунты. Пакуль адносіны з Азіяй выходзяць на новы ўзровень, еўрапейскі кірунак згортваецца. Беларускі МЗС пракаментаваў поўнае закрыццё з 1 верасня амбасады ў Фінляндыі. Міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў на пытанне о прычынах такога рашэння адказаў коратка: за непатрэбнасцю, піша расійскае дзяржаўнае агенцтва ТАСС. Трапіць з Беларусі ў еўразвяз задача з няпростых. Прынамсі, складаная сітуацыя на мяжы з Польшчаю. Гэтак у пункце пропуску Берасця станам на 10-ю раніцы выезду чакалі амаль 1800 легкавікоў і 15 аўтобусаў. А ў Бераставіцы ў чарзе было 115 аўтаў. Вынікае са звестак дзяржаўнага памежнага камітэту. Пры гэтым учора о 22-й гадзіне ў пункце Берасця на выезд у ЕЗ было больш за 1900 легкавікоў. Падарожнікі скардзяцца на марудную працу службу з абодвух бакоў і пашыраныя праверкі. Пры гэтым з заездам у Беларусь сітуацыя значна лепшая. Большасць машынаў праходзіць кантроль усяго за некалькі гадзінаў. У сервісе продажу білетаў «Атлас-Бас» параілі беларусам абіраць для паездак у еўразвяз будні, улічваць, што пункт пропуску Берасці самы загружаны з 3 дзейных на мяжы з Польшчаю, ды, магчыма, звярнуць увагу на літоўскі кірунак, піша выданне .by.
У Менску удасканальваюць алгарытмы працы хуткай медычнай дапамогі. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал «Медыцына Менску». Прычыною стаў няшчасны выпадак з мянчанкою на Цнянскім вадасховішчы. Жанчына, як яна сама напісала ў трэці, атрымала моцны апёк ног. Паспрабавала выклікаць хуткую, але тая да яе не прыехала. Паводле жыхаркі сталіцы яна двойчы тэлефанавала ў 103. Падчас размовы фельчарка параіла ёй прыняць супрацьалергічны прэпарат і змазаць апёкі пантэнолам. На допіс адрэагавалі ў камітэце аховы здароўя Менгарвыканкаму. Пасля праверкі ведомства адзначыла, што дыспетчерка ўспрыняла званок як просьбу даць параду пры сонечным апёку, бо пацярпела не ўдакладніла, што ейныя ногі пацярпелі ад адкрытага полумя. Чыноўнікі паабяцалі удасканаліць для службы 103 алгарытм апытання тых, хто звяртаецца пры апёках, каб падобныя сітуацыі не паўтарыліся. Лето падыходзіць да свайго завяршэння. З 24 жніўня на зімовы час працы пераходзіць Менскае метро. У гадзіны пік цягнікі пачнуць хадзіць часцей. На першай і другой станцыях кожныя 2 хвіліны, а ўвечары раз на 2,5. На трэцяй лініі раніцай цягнік будзе кожныя 5 хвілінаў, а ўвечары кожныя 7. Расклад ранніх і позніх рэйсаў можна знайсці на інфармацыйных табло каля касаў на станцыях. На Беларусьфільме працягваюцца здымкі серыялу пра міліцэйскую дынастыю. Галоўную ролю ў ім грае расійскі актор Кірыл Кузняцоў. Выданне «Зеркала» праверыла сайт дзяржаўных закупак і высветліла, што за здымкі ў Беларусі Кузняцоў атрымае ганарар у 22 разы большы, чым ягоныя беларускія калегі. За ролю афіцэра Алексея расійскаму актору абяцаюць больш за 408 тысяч беларускіх рублёў, або 137 тысяч долараў. Гэтыя грошы выплацяць з бюджэту. Для параўнання ганарары іншых актораў значна меншыя – ад 18 тысяч да 850 беларускіх рублёў. Пра здымкі міліцэйскага серыялу слова афіцэра стала вядома сёлета ў сакавіку. Тады кіраўнік МУС Іван Кубрако адзначыў, што ў 24 серыях распавядуць пра дынастыю міліцыянтаў. Падзея ахопіць перыяд з 1941 па 2020 год. Рэжысёркай праекту выступае Гата Мацко, якая была сярод арганізатараў так званага марафону адзінства, перадвыбарная агітацыя Александра Лукашэнкі. Дэталі ад сальніцы і кавалак гумовага шлангу вадалазы распавялі, што знаходзяць на дне менскіх вадаёмаў падчас чышчэння альбо ў межах індывідуальных заявак ад грамадзянаў. Адной з самых незвычайных знаходак ратавальнікі назвалі устаўную сківіцу, якую пенсіянер страціў на вадасховішчы ў Драздах. Вадалазы пашкадавалі яго і знайшлі сківіцу бясплатна, распавяла .by. Хаця звычайна за пошук адмыслоўцамі ўласных рэчаў на дне давядзецца заплаціць. Апроч чысціні дна не можа не турбаваць чысціня вады менскіх вадаёмаў. За апошні тыдзень санітарныя службы даследавалі 930 пробаў вады ў месцах масавага купання. 73 з іх не адпавядалі нормам. У выніку на шэрагу пляжах купанне абмежавалі, а вось у горадні і жлобіні некаторыя зоны ўвогуле трапілі пад забарону. Пра развіццё падзеяў павядуць мае калегі ў вечаровым выданні «Аб'ектыву» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэта выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.